Быць актыўным не толькі файна, але стала неабходным, бо без удзелу грамадскасці на самой справе не павінны вырашацца ні адно пытанне. Аднак варта разумець, што беручы на сябе права неабыякавасці, нават самым лайтовым дзеяннем вы можаце стаць косткай у горле. Чаму актывізм стаў небяспечным і як абараніць сябе? Размаўляем з праваабаронцай Настай Лойкай з каманды Human Constante ў праекце High Talk інтэрв'ю наабарот. Скажи, калі ласка, як так атрымалася, што актывісты і актывісткі сталі ўразлівай супольнасцю? Увогуле, на жаль, вельмі часта не так ацэньваюць ролю грамадскіх актывістаў і актывістак. То бок, это людзі, якія спрабуюць зрабіць грамадства лепш, таму што зразумела, што дзяржава не можа сачыць за ўсім і своечасова на ўсё рэагаваць, і это нармальныя працэсы, калі ў грамадскай супольнасці ёсць арганізацыі, людзі, якія звяртаюць увагу на грамадскія праблемы. І вельмі шкада, што часта дзяржавы, асабліва, якія лічаць сябе больш разумнымі і лепшымі, не зусім слухаюцца меркавання асобных людзей, можа быць, народа і грамадства, успрымаюць іх у штыкі, як ворагаў, і з гэтым ёсць пэўная праблема. То бок часта яны менавіта пра сваю грамадскую актыўнасць і пра свае выказванні становяцца тыя, на каго прыходзіць негатыўная ўвага з боку дзяржавы, і замест падтрымкі і дыалога яны сутыкаюцца, напрыклад, з рэпрэсіямі. Але вось для Беларусі больш звыклай такой карціны раней было, што пад уціск патрапляюць сацыяльныя і палітычныя актывісты. І вось апошнім часам сталі туды ж патрапляць пад уціск і экалагічныя. Чаму так здараецца? У меня есть агульнае ўражанне, што рэпрэсіі перападаюць у прынцыпе найбольш актыўных, скажем, прадстаўніц грамадзянскай супольнасці, і часта неважна, чым яны займаюцца, проста вось ёсць пэўная актыўнасць, на людзей звярнулі ўвагу і супраць іх ужываюць нейкія рэпрэсіўныя метады. Проста зараз сапраўды такая сітуацыя, што можа экаактывісты і актывісткі сталі найбольш заважныя ў грамадстве, яны звяртаюць увагу на вельмі важныя тэмы, звязаныя з атамнай энергетыкай, забруджаннем навакольнага асяродку, і з ушчыльненнем і шмат такіх тэмаў, які вельмі балючыя для грамадства і балючыя тым ліку для дзяржавы, і таму яны сутыкаюцца з гэтай хваляй рэпрэсій. А калі казаць пра метады, то якімі метадамі звычайна карыстаюцца дзяржаўныя структуры пэўныя, каб вось аказаць гэты самы ўціск, праслед на актывістаў? Конечно, ёсць некалькі ўзроўняў праблемнасці ў гэтай грамадскай дзейнасці. Першы ўзровень, калі ты проста можаш шмат што рабіць і доўга даказваеш, што ты маеш рацыю, як было ў Брэсце, напрыклад, заводам АКБ, паказваеш, даследуеш, робіш маніторынг, вельмі добры, паказваеш на праблему, і тое меркаванне проста ігнаруюць. То бок, это парушае нават все магчымыя і немагчымыя нормы. Проста гэта сцяна, которая вельмі часта людзі проста апускаюць рукі, выгараюць і не могуць працягваць дзейнасць проста таму, што няма нармальнага дыалогу і падтрымку з дзяржаўнымі органамі. Часта рэпрэсіі могуць пераходзіць больш актыўную фазу, калі людзей пераследуюць за тое, што яны не зарэгістравалі сваю ініцыятыву належным чынам, альбо за тое, што яны рэзка выказаліся ў чыйсьці бок, альбо тое, што не распаўсюдзілі інфармацыю, якую не хацелі, каб распаўсюджвалі, людзей могуць у тым ліку затрымліваць нават, і зрэдку арыштоўваць, як гэта было некалькі гадоў таму. Я так просто вось разумею, што ўсё ж найбольш папулярных гэта з'яўляюцца затрыманні, штрафы альбо ўвогуле суткі. І вось калі чалавек патрапляе на суд, увогуле ці магчыма яму у судовым працэсе даказаць, што яго, да прыкладу, дзеянні ніяк не супярэчылі беларускаму заканадаўству і ўвогуле ён не робіць нічога такога звыш, што парушала правы. Конечно, варта глядзець сітуацыі. Судовая сістэма Беларусі не самая ідэальная, на жаль, ёсць вельмі шмат хібаў, і часта дзяржаўныя органы ігнаруюць нейкія аб'ектыўныя факты, становяцца на бок супрацоўнікаў міліцыі, які могуць штосьці сцвярджаць, але ўсё залежыць ад самого абвінавачання, з чым звязана менавіта той ці іншы інцыдэнт. Калі, напрыклад, людзі ўдзельнічаюць мірнай дэманстрацыі, выходзіць на нейкі мірны пікет, нікому не замінаюць, проста выказваюць сваё меркаванне, зразумела, што яны маюць на гэта права па міжнародных стандартах. У той жа час беларускае заканадаўства прадугледжвае спецыяльную вельмі складаную працэдуру, каб людзі гэта рабілі. І калі іх за гэта судзяць, што яны не прайшлі гэту працэдуру, гэта не супярэчыць ідэі права з пункту гледжання міжнароднага права. І тут, конечно, в суде застаецца спасылацца толькі на гэта міжнароднае права. В прынцыпе, в любых сітуацыях, звязаных з рэпрэсіямі, я бы, конечно, раіла в першую чаргу звяртацца да людзей, які спецыялізуюцца па такіх тэмах, да праваабарончых арганізацый, да якаснай юрыдычнай дапамогі, да адвакацкай падтрымкі. І тады, конечно, можна больш кампетэнтна спрабаваць адстаяць свае правы.
Але многія актывісты баяцца звяртацца, да прыкладу, да тых жа адвакатаў, таму што яны лічаць, што гэта будзе такім індыкатарам таго, што яны штосьці парушылі. Усё ж ці варта звяртацца, вось менавіта я маю на ўвазе ўжо пры судовым працэсе да адвакацкай дапамогі? Ну, права на юрыдычную дапамогу, на абарону – гэта нармальнае права, гарантаванае на ўсіх узроўнях, і на беларускім нацыянальным, і в кодэксах, і в Канстытуцыі, на міжнародным узроўні. Гэтым няма нічога ганебнага. Чалавек звяртаецца па дапамогу, таму што ён ці яна недастаткова разбіраецца в юрыдычных нюансах. Мы не абавязаны ведаць усё заканадаўства, ведаць практыку, як яно працуе, і таму нармальна прыцягнуць абсалютна кваліфікаваную надзейную дапамогу. Ну і часта, калі гэта звязана з арыштам ці непасрэдным затрыманнем, праз адвакатаў можна проста перадаць нейкую інфармацыю на волю, тому што часта людзей пазбаўляе тэлефонаў, а гэта вельмі важна, перадаць хоць нейкую інфармацыю, каб іншыя сябры, там родныя ведалі, што адбываецца. Ну, я ведаю, што ты маеш такі даволі грунтоўны праваабарончы досвед. І вось скажы, калі ласка, пасля таго, як на чалавека быў аказаны нейкі ўціск, да прыкладу, ён адседзеў суткі і гэтак далей, ёсць нейкая магчымасць, сябе неяк рэабілітаваць пасля? Вот што неабходна рабіць, калі, да прыкладу, з табой такое адбылося? Ну, конечно, зноў жа ёсць некалькі варыянтаў. Вельмі важна, каб факты пераследу былі зафіксаваны, то бок мы заўжды раім даваць публічную інфармацыю, каб потым была пасылка паказаць, што такое было. Потым можна абскарджваць судовае рашэнне на любой стадыі, ёсць вельмі шмат судовых інстанцый на нацыянальным узроўні, міжнародным узроўні. Беларусь, на жаль, мала куды входзіць, мы можам мала куды скардзіцца, але звярнуцца там з індывідуальным зваротам Камітэт правах чалавека по спецдакладчыку профільным. Калі мы кажам пра экаактывістаў, актывістак, ёсць вельмі добрыя механізмы в Орхускай канвенцыі. Конечно, Орхускі камітэт якраз прынял рашэнне не так даўно пра пераслед актывістаў і актывістак экалагічных, і таму, конечно, вельмі варта это фіксаваць, не пакідаць без увагі і сігналізаваць, каб дзяржава больш дакладна разумела, што так нельга рабіць, і што людзі маюць права і на выказванне, і на распаўсюд інфармацыю, у тым ліку экалагічнай, і што гэта абсалютна не парушае грамадскі парадак. А вось можна больш канкрэтна па міжнародных механізмах, то есть ці варта імі карыстацца і куды ўвогуле звяртацца, як бы бегчы, у якія структуры, каб можна было неяк сябе апраўдаць, рэабілітаваць? Ну, зноў жа, першай чаргой раю звярнуцца ў мясцовыя праваабарончыя арганізацыі, якія дапамогуць кваліфікавана, можа быць, падрыхтаваць звароты. А так, конечно, можна звяртацца Камітэт правах чалавека, профільным спецдакладчыкам, там ёсць дакладчыкі па дыскрымінацыі рашэння да жанчын, калі там лічаць, што менавіта з такой нагоды дыскрымінавалі. Ёсць спецдакладчыцы па свабодзе выказвання, меркавання, па свабодзе сходаў асацыяцый, да? То бок ёсць Орхускі камітэт, які прымае таксама індывідуальныя звароты і інфармацыю пра тое, што адбываецца, таму механізмаў дастаткова шмат, і каб у іх добра арыентавацца, лепш параіцца з людзьмі, хто профільна спецыялізуецца па гэтай тэме. А скажы, калі ласка, вот са свайго досведу, які б ты магла даць парады актывістам, калі яны, да прыкладу, адчуваюць, што на іх пачынае аказвацца ўціск, там, да прыкладу, праз працоўныя месцы, да прыкладу, там, да дзяцей у школу прыходзіць і гэтак далей. То есть вот што актывісту першасна трэба зрабіць, калі пачынаецца такі ўціск? Ну, я чарговы раз раю звярнуцца ў профільныя праваабарончыя арганізацыі, там ёсць у нас незалежныя прафсаюзы, там ёсць тыя, хто разглядаюць правы звязаныя з дзецьмі у тым ліку, але, конечно, вельмі важна даваць інфармацыю публічна, публічваць, даваць у сродку масавай інфармацыі, просто пісаць свае сацыяльныя сеткі. Это такі першы крок, паказаць пра праблему, і хтосьці, хто разбіраецца і рэагуе на такія сітуацыі, заўжды далучыцца, і галоўна не маўчаць, не заставацца самнасам з гэтай праблемы, а спрабаваць актыўна ўзаемадзейнічаць з іншымі людзьмі, каб супрацьстаяць гэтаму ціску. А ты можаш прывесці нейкія пазітыўныя прыклады, калі апублічванне інфармацыі дало магчымасць неяк выправіць гэту сітуацыю? Ну, я думаю, што, напрыклад, сітуацыі з заводам АКБ, менавіта інфармацыйныя моцныя кампаніі ціск згралі першасную ролю, чаму ён быў не запушчаны ў эксплуатацыю, і шмат па якіх пытанняў экалагічных менавіта так і адбываецца. Наста, дзякуй табе вялікі за вельмі важную і сур'ёзную размову. Не бойцеся быць актыўнымі, гэта ваше права, але беражыце сябе. З вами была Хрысціна Чарняўская, Александр Лібертат у праекце зялёнага партала «Хай-ток. Інтэрв'ю наабарот».